Трымае мяне на гэтым шляху. Гэта наша новае пакаленне, маладое пакаленне, дзеці і ўнукі. Менавіта ад іх залежыць, як мы будзем жыць далей. І ці будзе Беларусь вольнай, ці стане яна вольнай, ці адбудзецца нацыя, народ і тыя людзі, якія аддалі служэнню Беларусі сваё жыццё. Наша пакаленне пераняла урок папярэдняга пакалення, а наша будучае пакаленне будзе жыць у нашых марах, аб светлай, вольнай Беларусі. І менавіта ад іх залежыць тое, як будзе трываць сябе наша нацыя,